Сябры, згадзіцеся, што дабрыня адна з каштоўнейшых чалавечых якасцей і выхоўваць яе патрэбна з маленства, а дапамогуць нам у гэтым кнігі сучасных беларускіх аўтараў. Словы, якія мы прамаўляем, як і нашы ўчынкі, могуць мець чарадзейную сілу. А каб валодаць гэтай сілай, трэба быць ветлівым, добрым, працавітым, любіць сваіх родных і блізкіх, даражыць сяброўствам. У чым лёгка пераканацца, калі прачытаць кнігу «Чарадзейныя словы», большасць твораў якой, дарэчы, уключаны для пазакласнага чытання па беларускай літаратуры ў 2-3 класах сярэдняй школы. Назва кнігі Тацяны Дашкевіч пра добрую пчолку гаворыць сама пра сябе. Кніга напісана ў вершаваным стылі, утрымлівае шмат ілюстрацый, якія прыцягнуць увагу найперш маленькага чытача. Святлана Быкова раскажа юным чытачам добрыя гісторыі аб узаемавыручцы, спачуванні, любві да бліжняга і іншых чалавечых якасцях. Новая кніга Марыі Паўлаўны Пуцята пра звяроў, птушак, дрэвы вучыць юных чытачоў быць добрымі, дапамагаць адзін аднаму, сябраваць і абавязкова любіць родную прыроду. У зборнік увайшлі літаратурныя творы класічных і сучасных пісьменнікаў пра жывёл. Любіць боскі свет, бачыць яго прыгажосць, клапатліва і справядліва адносіцца да прабывальнікаў роднай прыроды вучаць старонкі гэтай кнігі. Кніга утрымлівае як празаічныя, так і вершаваныя творы. У новай кнізе беларускай дзіцячай пісьменніцы Алены Шчарбаковай змешчаны казкі з вынаходлівымі, мудрагелістымі сюжэтамі, яркімі, незвычайнымі персанажамі. Творы ў займальнай форме далучаюць дзяцей да свету спрадвечных духоўных каштоўнасцей. Напісаныя прыгожай, вобразнай, сакавітай мовай казкі Янкі Галубовіча узнімаюць маральныя і філасофскія праблемы і на прыкладзе персанажаў жывёл вучаць дзяцей любіць прыроду, быць працавітымі, цаніць сяброўства, дапамагаць слабейшым і тым, хто трапіў у бяду. Усяго нейкі месяц застаўся да Новага году. Вашай увазе добрая навагодняя казка Міхаіла Дзеревянка пра тое, як маленькая хвілінка спыніла час, а мядзведзік Мішутка і яго сябры, прайшоўшы незвычайныя прыгоды, знайшлі новых сяброў і разам сустрэлі Новы год. Дзякуем за ўвагу і да сустрэчы ў бібліятэцы.